Мяне завуць Пархаць Дар'я. Я прадстаўляю дзяржаўную установу адукацыі сярэдняя школа нумар 10 горада Брэста. Вашай увазе я прапаную верш Алеся Барскага «Хаты». У што цяпер верыць? Аб кім цяпер плакаць? Іх 149 у вогнішча спаляць. І дым той да неба, атрутны ды слізкі, прытуліць да глебы той дзень сакавіцкі. Ніхто з іх не ведаў, як можна караць дзяцей непаседаў, аж 75. Фашыстаў праклятых, ці ж Бог пакарае? Іх воч ваўкалатых, ці ж коршун здзяўбае? У казках так толькі, а ў нашым жыцці смак ісціны горкі. Жывуць палачы. Так хочацца помсты, хочацца верыць. Ніякім ужо коштам гора не змерыць. Здаецца мне часам, і я вінаваты, што з імі там разам не быў змардаваны. І толькі б у памяць народную верыць, ніхто ім не схлусіць. Іх 149.